Раней, калі свядомыя беларусы збіраліся за сталом, каб выпіць, гучалі тосты за Вільню, Смаленск і абавязкова Беласток. Такая вось святая тройца. Пра Смаленск і Смаленшчыну мы ўжо вам расказвалі. Пра Вільню яшчэ раскажам. Якімі б абвінавачванні ў літвінізме гэта ўсё не скончылася. А сёння ў нашай праграме Беласток і Падляшша. Новы дом для тысячаў і тысячаў беларускіх мігрантаў. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайте разбірацца, чаму мы не чужыя ў гэтым прыўкрасным рэгіёне. Вось-вось будуць святы, і часу на набыццё падарункаў ўсё менш і менш. Таму хутенька. Прапаную вам топавае вырашэнне праблемы. 16 снежня пачала працаваць старонка zekrama.com з дастаўкай па ўсёй Европе. Там можна набыць цішоткі з нацыянальнымі матывамі, хендмейд біжутэрыю, сувеніры і кнігі на беларускай матчынай мове. Кнігі, дарэчы, мяне ўразілі больш за ўсё. Зараз іх у асартыменце больш за 200. Zekrama супрацоўнічае не толькі са знанымі беларускімі выдавецтвамі, але і з незалежнымі аўтарамі. Гучыць вельмі добра і вельмі прывабна. Дарэчы, офлайн-кропка таксама маецца. Шоурум на Старым Макотаве ў Варшаве знаходзіцца па адресу Дажынкова 6А. Гэта станцыя метро Рацлавіцка. Яна адкрыта з панядзелка па пятніцу з 15:00 до 19:00. Можаце прыйсці ножкамі. Звяртацца туды могуць, што вельмі важна, не толькі спажыўцы, але і вытворцы, майстры і аўтары. Яшчэ адзін тэйк і працягваем глядзець наш відос. Гэта прапанова ў тым ліку для асоб, якія хочуць падтрымаць сацыяльны бізнес, грамадскія ініцыятывы, беларускія выдавецтвы, артыстаў, дызайнераў, мастакоў і майстроў. Гэта вельмі і вельмі важна і вельмі слушна. Прыемных вам пакупак і прагляду таксама прыемнага. Працягваем. Адкуль назва, запытаеце вы? Пад лесам гэта версія для дзяцей, але калі шчыра, яна мне вельмі падабаецца. Але ж насамрэч Падляшша, бо пад ляхамі. Паходжанне такое самае, як, напрыклад, у назвы Падмаскоўе, то бок нешта блізка чагосьці. І ў самой назве крыецца, што зямля ляхаў асобна, а Падляшша асобна. Рэгіён вельмі доўга быў прадметам спрэчак. Спачатку гэта рускія землі. Рускія, што вельмі важна, у тым старым значэнні. Нармальныя рускія землі, а не маскоўскія. Пасля валодання ВКЛ, а ўжо пасля Люблінскай уніі ў 1569 годзе тут пануе карона польская, і ўсё гэта ў складзе Рэчы Паспалітай. А на памяць пра ВКЛ, дарэчы, у гербе падляшскага ваяводства і тады, і цяпер можна пабачыць пагоню. Ніякі Беласток на старонках летапісаў і хронікаў не фігуруе, бо гэта да 16 стагоддзя натуральна вёска, сяло. А фігуруюць Бельск, Тыкоцін, Дарагічын, супрасыць са сваім вядомым манастыром. У Тыкоціны, дарэчы, быў адзін з манетных двароў ВКЛ у 16 стагоддзе, а наш вялікі князь Жыгімонт Аўгуст меў там свой замак і нават рэзідэнцыю. Памёр ён, што цікава, таксама на Падляшшы, у Кнышыне, зусім не ў Беластоку. Той самы Беласток стаў цікавым месцам шмат пазней, у 19 стагоддзі, калі гэта ўжо быў прамысловы і лагістычны цэнтр праз чыгунку. І вось, пасля 1569 году атрымалася такая карціна. Вельмі будзе складана. Слухайце, Падляшша ў складзе каронных польскіх земляў у Рэчы Паспалітай ужо не ВКЛ. Вялікая частка насельніцтва русіны, ліцвіны, тутэйшыя праваслаўныя. Побач жывуць немцы, татары, палякі, і ў гарадах, зразумела, ад 18 стагоддзя масава габрэі. Пасля гэта ўсё пераходзіць Расіі. Беласток стае часткай Гродзенскай губерніі, а Мікалай II ездзіць у Белавежскую пушчу, бо там знаходзіцца паляўнічая рэзідэнцыя Белая вежа. Зразумела, ездзіць на паляванні. Бліжэй 20 стагоддзя уся гэтая маса праваслаўнага народу пачынае задумвацца, хто тут украінец, хто беларус. Цягам Першай сусветнай вайны ўсё займаюць немцы. Ужо складана, але давайте разбірацца. І тут ужо, калі ўсё канчаткова заблыталася, паспрабуй разбяры, чыё гэта Падляшша і хто мае права на яго прэтэндаваць. Важнае пытанне, што ў гэтым Падляшшы беларускага? Ідзем да знакамітага Яўхіма Карскага, які стварыў агромістую мапу беларускіх гаворак у 1897 годзе. Важная заўвага, нават калі б ён больш нічога ў жыцці сваім не зрабіў, мапы той было б дастаткова, каб чалавеку рэспектаваць. Беласток і Сакулку Карскі залічвае да беларускіх этнічных тэрыторыяў, проста па гаворках. Каб адрозніць нашу мову ад русінскай, то бок украінскай, яе тут у 19 стагоддзе называлі ліцвінскай, а беларусаў ліцвінамі. Нельга пры гэтым думаць, што насельнікі Падляшша такая шэрая этнаграфічная маса, якая тупа працуе на зямлі і размаўляе на нейкіх там гаворках.
З бельскага павету на Падляшшы паходзіў наш гісторык Міхал Баброўскі. Прычым адзін з першых адкрывальнікаў беларускай тэме у прынцыпе. Адбылося ўсё гэта яшчэ на пачатку 19 стагоддзя. То быў не нейкі там клоун-графаман, а чалец археалагічнай акадэміі ажно ў Рыме, лонданскіх і парыжскіх навуковых таварыстваў. Ён працаваў у пары з Ігнатам Даніловічам, яшчэ адным ураджэнцам Падляшша. Ну і вось Баброўскі яшчэ ў 1826 годзе напісаў: «Калісьці ў Літве гаспадарыла беларуская мова, а на ёй друкаваліся кніжкі, павучэнні, катэхізісы і іншыя духоўныя творы. На гэтую мову Скарына пераклаў святое пісанне. Потым, калі Польшча перамагла Літву, пачалася перавага польскай мовы. Сёння, на сённяшнія мазгі я не паведаў, не прачытаў вам нічога дзіўнага, але 200 год таму гэта прям маніфест, адкрыццё і вельмі смелая заява. Ці вось яшчэ з Падляшша Кастусь Каліноўскі. Мы ж забылі, дзе ён нарадзіўся, а гэта вёска Мастаўляны, зараз па польскі бок мяжы. Там і адмысловы помнік ёсць, акурат у памежнай зоне. Там ягоны бацька, дробны шляхціч, меў маёнтак. Пасля перабраўся ў Якушоўку каля Свіслача. Зараз гэта ўжо па наш бок мяжы. Але тады адзін рэгіён і адна гродзенская губерня. Карацей, калі казаць, адкуль у Каліноўскага беларуская мова і беларушчына як такая, то гэта падляшскімі ветрамі надула. Сосны з ялінкамі нашапталі. Ці вось Ігнат Грынявіцкі, чалавек са старога беларускага шляхецкага роду, з бельскай зямлі. Вучыўся ў Беластоцкай гімназіі, дарэчы. Хлопец такі з характарам. Аднойчы напісаў: «Александр II павінен памерці. Ён памрэ, а разам з ім памрэм і мы, ягоныя ворагі, ягоныя забойцы». Гісторыя сведчыць, што раскошнае дрэва свабоды вымагае чалавечых ахвяраў. Напісаў і зрабіў. У сакавіку 1881 году кінуў бомбу і падарваў расійскага цара проста ў логаве імперыі у Петербурзе. На сёння гэта адзіны беларус, які заваліў кіраўніка Расіі. З Падляшша быў Язэп Варонка, першы прэм'ер-міністр БНР. Ён нарадзіўся ў Кузніцы, той самай Кузніцы, дзе яшчэ нядаўна быў адкрыты адзін з найвядомейшых беларускіх памежных пераходаў у Польшчу. Чытай, на захад. Варонка, дарэчы, меў чуйку, таму замест таго, каб ехаць у БСР, як шмат хто з дэмакратаў той хвалі, паехаў сабе шчасліва ў ЗША. Там чытаў лекцыі, займаўся эмігранцкімі справамі і нават рабіў беларускае радыё. Карацей, з Падляшша хапала народу, які не толькі размаўляў па-нашаму, але і рабіў нешта сапраўды вельмі важнае для Беларусі. 1920-30-е гады. Беларусь падзелены. Што важна, пад Літай ці Берасцем ніякай партызанкі ў 1920-е гады, партызанкі супраць польскай дзяржавы не было. А вось на Беласточыне мелася. У пэўным сэнсе гэта быў такі акт адчаю, выступ супраць несправядлівасці. І з такімі шансамі, на жаль, на поспех, як у случакоў у 1920-х ці у рэйкавых партызанаў у 2022 годзе. Была падпольная сетка, якая рыхтавала паўстанне на Падляшшы з мэтай аднаўлення БНР. Былі і адмысловыя лідары, атаманы з вельмі цікавымі пагрымухамі. Скамарох, Чорт, Вячеслав Разумович Хмара і іншыя. Адзін з чэлаў сабе так і называў: камендант аддзелу тэрарыстаў, без лішняй сціпласці. Навошта? Вось такія беларусы мірныя людзі. Захавалася нават фота, з якога на нас глядзяць беларускія партызаны. Не зусім рахманыя і не зусім талерантныя. Чэлы займаліся дыверсіямі, нападалі на чыноўнікаў, палілі масты і склады. Выдавалі часопіс «Беларускі партызан» з адрасам рэдакцыі «Белавежская пушча». Вось людзі былі з гумарам, дзякуй Богу. Але польскія паліцыі і войска у выніку ўсіх накрыла. Усё скончылася працэсам 45 у Беластоцкім акружным судзе ў 1923 годзе. Адной з засуджаных па справе аказалася нават беларуская настаўніца Вера Маслоўская. Дарэчы, важная фігура ў гэтай сетцы. А вось атаман Скамарох, што цікава, хітра сышоў ад палякаў і знайшоўся ў СССР. Але пасля 1937 года яго сляды губляюцца. Тут, напэўна, і так все зразумела. У тых самых 20-х годах беларусы тут спрабуюць у палітыку, высоўваць сваіх паслоў у Сойм, а Польшча спрабуе не заўважаць, што на яе тэрыторыях жыве яшчэ нехта апроч палякаў. Беларусы запісваюцца ў БСРГ, масавую беларускую партыю з сімпатыямі да СССР. У 1926 годзе на вуліцы Ліповай, у самым цэнтры Беластоку, дарэчы, паліцыя разагнала дэманстрацыю беларусаў, а ў 1927 партыю БСРГ прыкрываюць. Беларусы не здаюцца і спрабуюць далей, але ўжо ў культуру ды кааператывы.
Першы з'езд Беластоцкага ТБШ, таварыства беларускай школы, адбываецца 23 кастрычніка 1927 году. Будынак, дзе ўсё гэта праходзіла, стаіць і зараз. Хутка 100 год з той падзеі. Ну і пачынаецца варушняк. Тэатральныя пастановы, розныя гурткі, лекцыі, хоры з песнямі і танцамі. Нармальная тэма, калі ў Беласток з Вільні прыязджаюць акторы, граюць спектаклі, а пасля ладзяць танцы з духовым аркестрам. Ну і ўсё гэта адбываецца па-беларуску. Вось водгукі ў віленскай беларускай прэсе пра тусы у менавіта Беластоку. Наплыў публікі быў аграмадны, так што перавысіў наплыў на ўсе спектаклі іншых нацыянальнасцяў у гэты вечар і даў значны даход, які пойдзе на мэты таварыства. Гром апладысментаў, шчырыя словы падзякі, вызыванне артыстаў былі доказам, што яны дапялі сваёй мэты. Так яно і круцілася. Быў нават выдавецкі кааператыв «Сяўба». Ёсць фота, дзе пацаны сядзяць, а на фоне вітрына з подпісам па-беларуску і па-польску. Дызайн, што цікава, рабіў наш вядомы мастак Язэп Драздовіч у 1933 годзе. З панам Драздовічам была, дарэчы, цікавая гісторыя. Ён і сам цікавая гісторыя на асобны выпуск. Калі вам цікава, калі ласка, напішыце ў каментарах і падпішыце наш канал. Будзе вельмі і вельмі прыемна нам. Чэл быў такім хіпі, вольным мастаком. Недзе ездзіў, хадзіў, маляваў без сталага месца жыхарства. Ну і вось яго запрасілі на пачатку 1930-х у Беласток для афармлення тэатральных дэкарацый. Ён замову выканаў, і гэтай працы сапраўды афігенныя, касмічныя, містычныя, загадкавыя, як заўжды у Драздовіча. Самі малюнкі захоўваюцца ў Беластоцкім музеі, тут і цяпер іх можна паглядзець. Але за працу мастаку так і не заплацілі. На квіток давялося збіраць грошы па знаёмых. Карацей, беларус, гэта ўжо ажна 100 гадоў. Яшчэ, у 1920-х былі такія вось прыколы. Ну і ўсё гэта пайшло па аднаму месцу ў першай палове 30-х гадоў. Напрыклад, на год магло б праходзіць 23 тусы, а 14 з іх адмяняліся праз забарону польскіх мясцовых уладаў. Палякі хваляваліся, вельмі баяліся, што за беларускім культурніцкім варушніком хаваецца рука Масквы. А тэму яшчэ падагравалі камуністы з КПЗБ. Камуністычнай партыі Заходняй Беларусі, якія напрамую працавалі супраць польскай дзяржавы і такім чынам падстаўлялі ўсіх астатніх. 1939 год. Прыход саветаў. Жыццё памянялася на да і пасля. Хаця Беласток спачатку занялі немцы, але пасля па дамоўленасці са Сталіным хуценька аддалі яго саветам. Менавіта тут, у кастрычніку 1939 году, у будынку тэатра камуністы правялі народны сход Заходняй Беларусі, каб so-called легалізаваць анексію кавалка Польшчы. Туды сабралі правільны народ, правільных дэлегатаў і нават прывезлі ім хор, шырмы з танцамі і бубнамі, ды коласы з купалам. Пасля іх усіх паілі ў гатэлі «Рыц», каб людзям было прыемна і добра. І гэта, безумоўна, зброчная старонка ў нашай польскай гісторыях. Бо праз тое аб'яднанне не Беларусь стала больш, а камунізму і гулагу стала больш. Ну і, адпаведна, пакутаў. Была ўтворана Беластоцкая вобласць. Сам горад і ваколіца аказаліся ў складзе БССР. Ну і для палякаў, канешне, гэта значыла, што Беларусь зусім не сябар. Хоць пра паход 1939 году і пра стварэнне Беластоцкай вобласці вырашалі зусім не мы. Але ў нашых стасунках з палякамі ўсё гэта страшна вылезла ў часы вайны і пасля яе. Бо недавер і вайна усіх з усімі з замацаваннем клішэ «беларус раўно камуніст», то бок вораг, то бок здраднік, ну і апафеоз, тая самая гісторыя пра спальныя беларускія вёскі на Падляшшы, Зані, Шпакі і Заляшаны. Пэўная адліга надышла толькі пасля 1956 году. Тады стварылася БГКТ – Беларускае гісторыка-культурніцкае таварыства. Газета «Ніва» з дадаткам для дзяцей «Зорка», нейкія спеўна-танцавальныя калектывы, то бок квота хаця б на беларускі фальклор усё ж з'явілася і стала легальнай. Але ж беларусы нікуды, канешне, не падзеліся. І нягледзячы на ўсе злы беды і доўгую зіму, датрывалі да часу зменаў. Яшчэ ў 80-х пачалі з'яўляцца нефармальныя гурткі, тусы, аб'яднанні студэнтаў-беларусаў, ну і сам выдат. З гэтай генерацыі выйшлі пазней розныя вельмі цікавыя дзеячы, такія як гісторыкі Олег Латышонак і Евген Миранович, рэдактар радыёрацыі і газеты «Ніва» Евген Вапа, літаратары Сакрат Янович, Міхась Андрасюк ды іншыя. Праблема 90-е і нулявыя была ўжо іншая. Новая беларуская дзяржава забіла на нейкіх там беларусаў Падляшша. То бок, літоўцы падтрымлівалі літоўцаў у Польшчы, украінцы падтрымлівалі украінцаў у Польшчы, а беларусы нуль ці каля нуля.
Таму беларусы Падляшша масава паланізаваліся, бо не разумелі, у чым прыкол, каб быць беларусамі і асацыявацца з той РБ, якую усе мы добра цяпер ведаем. Роўна як і беларусы ў Беларусі не вучылі са школы, што нашы суайчыннікі жывуць недзе далей на захадзе, у Бельску, Беластоку, Гайнаўцы, Крынках і гэтак далей. Тыпу заходняя мяжа і хлоп, беларусы скончваюцца. Таму задоўга да фізічнай сцяны, якая зараз стаіць на мяжы паміж Польшай і РБ, паміж беларусамі па абодва бакі, вырасла сцяна культурная. Мы сталі адзін аднаму чужымі. Ну і, на жаль, толькі зараз, па выніку задушных пратэстаў 2020 году, праз масавую міграцыю беларусы зноў едуць у Беласток і адкрываюць для сябе беларускае Падляшша наноў. Тут ёсць такі цікавы момант, што калі ты едзеш у Берлін, Прагу ці нават Варшаву, ты просто эмігрант. А калі ты едзеш у Беласток, дык хаця б сімвалічна можаш адчуваць, што жывеш не проста ў землях колішняга ВКЛ, але і на землях, дзе беларусы зусім не чужыя, дзе гучала беларуская мова яшчэ 60-70 год таму. Ну і дарэчы, калі вы эмігрант і маеце дзетак і хочаце ім паказаць натуральна беларускую вёску, Гоўна Падляшша, тут засталіся і бабулі, і хаты, і галасы. Усё гэта можна ўбачыць і паказаць дарастаючаму пакаленню. Ну і апошняе. Сёння ніводзін нармалёвы чалавек не будзе гарлапаніць пра перадзел межаў, пра вяртанне Беластоку і такое іншае. А вось будаваць сваю прысутнасць, эканамічную, культурную, зусім іншая справа. Ад гэтага ўрэшце багацейшымі стане і Падляшша у складзе Польшчы, ну і мы самі, калі ўжо тут аказаліся. Ну, так склаўся лёс. Трэба яго прыняць. Нагадваю, мы канал «Загляне сонца». Давайце беларусець разам.